Уставай! Не хочу, дай сон доглядеть. Сонейка уже устала. А я не хочу, не чапай меня, Аня. Мне так добренько. Ну что з ім робить? О, доброго ранку, сябры. Кому доброго, а кому и не. Наш Лесик сегодня с самого ранку упартится и бухтить. А ведаете чему? Потому что наша Кася поехала в гости до своей бабули. И яе не будет некалькі дзён. А наш Лесик без яе жить не может. Ну вот и неправда, все я могу. А чему ж ты таки сумный с самого ранку и уставать з ложку не хочешь? Ничего вы не разумеете, просто я прочинаюся поступово. Так усе доктори рають, каб стресу не было. А, каб стресса не было. А давайте я его показычу. Лесик, ну хопить валяться, вставай! Не чапай меня. Лепей бы придумала что-нибудь для поступового прочинания. Ну, не ведаю. А давайте верши складать. Один радок починаю, а другий протягиваю. Подыходить? Можно паспрабаваць. А вы, сябры, так само долучайтеся до нас и з нами складайте цудоўныя вершы. А мы першы радок такі будем. Я спеку для вас пирог. Пирог. Якая ж рифма? Девчонки и хлопчики, вы так само думаете? Нечто мне не думается. А наши глядачи уже придумали. Я чую добрые верши. Подумаешь, и я придумал. Ну? Але ты еще раз почни свой радок. Добро. Я спеку для вас пирог. Прийди в гости на зарок. Здорово, теперь ты радок починай. Добро. Так, у покой заходит слон. Туп-туп. Слон, значится. Ага. И одразу треск и звон. Бум-дзынь. Ну як, Лесик, твой сонный настрой зник? Може, крыху. А вось каб ты мне мультик показала, стало б яшчэ лепей. А гэта ідэя. І мультик гэта правераны сродак. Ён абавязкова дапаможа. Тады глядзім хутчэй. Глядзім. Ну як твой настрой, Лесик? Лепей не бывае. Я ж казала, што мультик абавязкова дапаможа. Каб яшчэ Кася хутчэй вярнулася, зусім бы было добра. Ну пачакай некалькі дзён і вернецца. Бабулю ж трэба наведаць. Трэба, я разумею. Але без Касі неяк усё не так. Сумуеш? Ага. Вельмі. І я. З Касей заўсёды так весела. Толькі ты ёй не кажы, што я сумую. Добра, не скажу, не хвалюся. Паабяцай. Абяцаю усімі сваімі кошкамі, а ў мяне іх 3. Падыходзіць? Падыходзіць. Цяпер я спакойны. А чым, Анюта, зоймемся зараз? Прапаную зазірнуць у нашу паштовую скрыню. Правильно! Мы ж далі нашим глядачам некалькі заданняў, яны ўжо павінны былі на іх адказаць. Добра, зараз паглядзім. Ёсць адказы адразу на 2 нашых пытанні. Ура! А першае пытанне было такое: якая самая маленькая птушка ў свеце? І што, шмат адказаў? Вельмі, але некаторыя ёсць і неправільныя. Один хлопчик адказаў, што гэта верабей. Да верабей у параўнанні з самай маленькай птушачкай просто великан. А правільны адказ які? Калібры. Гэта птушачка памерам каля 5-6 сантыметраў і вагой усяго ў 1,5 грамы. Яна амаль як матылёчак. Так, калібры сапраўды нагадваюць матылькоў. І не толькі памерам. Яны любяць ласавацца нектарам, выцягваючы яго з клеткі доўгай дзюбай і языком.
Яны нібы праз саломінку п'юць. Ага. А яшчэ калібры адзіная птушка ў свеце, якая ўмее не толькі завісаць на адным месцы, але і рухацца назад у палёце. Ого, якая незвычайная птушачка. І большасць нашых гледачоў назвалі менавіта яе. Але што ж нам рабіць? Мы ж не можам усіх іх адразу пералічыць. Так, задачка. А давай так, назовем толькі тых, хто першым даслаў нам правільныя адказы. Правильно, зараз. І у нас 4 пераможцаў. А можна я іх назову? Добра, Лесік. На пытанне пра калібры правільна і хутка адказалі Маргарыта Лазерка, Ваня Шаўцоў, Паліна Доева і Ліза Базюк. І мы віншуем усіх. Але Паліна Доева даслала нам яшчэ і малюнак калібры. Вось ён. А яшчэ яна хутчэй за ўсіх адказала на заданне анаграму нашай Касі. Зараз мы нагадаем вам, як усё было. Маленькая дзяўчынка узяла вялікую міску і паклала ў яе свае цацкі. Кубік, ялку, потым яшчэ адзін кубік і нарэшце сонейка. І ў яе атрымаўся прысмак, якім яна змагла пачаставаць усіх сяброў. Ну, што гэта? І Паліна Доева адказала, што калі скласці ўсе першыя літары слоў, атрымаецца слова «кекс». Ты малайчына. Правильно! Паліна Доева з горада Смалявічы адна з нашых самых актыўных глядачак. Віншуем цябе, Палінка, з яшчэ адной перамогай. І дасылаем падарункі ад нас і часопіса «Рюкзачок». Хутка ён цябе знойдзе. А зараз мультфільм для цябе і ўсіх нашых гледачоў. Аня, а я новую гульню ў часопісе «Вясёлы зоопарк» знайшоў. Якую? Называецца «Малюнак па назве». І як у яе гуляць? Зараз растлумачу. У свеце шмат незвычайных жывёл з вельмі смешнымі назвамі. Вось, напрыклад, лупаты даўгапят. Лупаты даўгапят? Гэта хто такі? Ты яго сам прыдумаў? Не, насамрэч ёсць такая жывёла. І табе трэба яе намаляваць. Не бачачы? У тым і фокус, што не. Падключай фантазію. Як можа выглядаць гэты самы лупаты даўгапят? Ну, зараз паспрабую. Вось так, так. У яго такія вялізныя вочы. Такія доўгія пяты. Ну, вось так. Хто гэта? Прыемна пазнаёміцца, лупаты даўгапят. Ведаеш, а у цябе здорава атрымалася. Толькі сапраўдны даўгапят выглядае вось так. Які смешны мімімішны. Ну што, гуляем далей? Гуляем, так цікава. Тады намалюй мне жывёлу, якая называецца пататуйка. Пататуйка? Ну ладно, паспрабую. Вось так? Ну і пататуйка. Падобная? Ні кроплі. Пататуйка – гэта другая назва птушкі ў дода. Вось як ён выглядае. Клас! Ну і добрую ты гульню, Лесік, знайшоў. Дзякую. А давай наступнае заданне будзе для нашых гледачоў. Давай, ты ўжо прыдумаў, каго загадаеш ім? Вядома. Сябры, вось вам заданне. Намалюйце істоту, якую называюць тука-тука.
Тука, хто ж гэта можа быць? А можна і я буду удзельнічаць? Можна, вядома. А я пакуль нагадаю наши адрасы. І звярніце ўвагу, што электронны адрас у нас змяніўся. Цяпер ён такі: Доброранок ТВ @gmail.com. А паштовы адрас застаўся ранейшым: 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». Дасылайце нам свае малюнкі, мы будзем вельмі чакаць. А пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Аня, ну як ты там? Не подглядывай, я яшчэ не придумала. Ну, думай. А мы пакуль мультик паглядзім. І я хочу, а дамалюю потым. Лесик, на вуліцы такое добрае надвор'е. Чаго дома сидеть? Айда ў двор. Айда, давай пагуляем у казакоў-разбойнікаў ці выбівалы. Абавязкова. А яшчэ можна у класікі ці ў штандар. Толькі спачатку паснедаем, добра? Добра, я таксама есці хачу. А яшчэ я возьму на вуліцу экскаватор і лопатку. Буду замак з пяску будаваць. А можна мне табе дапамагчы? Вядома. Хадзем хутчэй снедаць, каб час не губляць. Пойдем. Стой! Што? Мы ж з гледачамі развітацца забыліся. Сапраўды? Прабачце, зараз выправімся. До сустрэчы зранку У нашым добраранку. Сябры, і вы не сядзіце дома. Вакол столькі цікавага. Усё, пабеглі. Пабеглі.